На 44-гадовага жыхара Магілёву завялі крымінальную справу за наўмыснае нанясенне цяжкіх целесных пашкоджанняў. Мужчына знаходзіцца пад вартаю. Паводле следства, днём 31 жніўня, будучы ў стане алкагольнага ап'янення, ён у парыве гневу збіў сваю сужыцельніцу. Пасля чаго выкінуў яе з балкона на другім паверсе. І на гэтым канфлікт між імі не скончыўся. Мужчына спусціўся на вуліцу, схапіў сваю знаёмую за валасы і зацягнуў яе назад у кватэру, дзе працягнуў збіваць. Занепакоеныя суседзі выклікалі міліцыю і хуткую дапамогу. Пацярпелая знаходзіцца ў больніцы з сур'ёзнымі траўмамі. Прычынаю ж сваркі нібыта паслужылі незадаволенасць жанчыны праз празмернае ўжыванне алкаголю яе партнёрам. Следчы камітэт Беларусі распачаў крымінальную справу за рассыланне лістоў ва ўстановы адукацыі ад імя кіраўніка МУЗ Івана Кубракова. Гаворка ў іх вялася пра рост злачынстваў супраць непаўнагадовых, у тым ліку сексуальнага характару, што звязана з правядзеннем супольных вайсковых вучэнняў у Беларусі. У ведамстве паспяшаліся зняпраўдзіць гэтую інфармацыю. Як заявіў прадстаўнік МУЗ, рассылка лістоў вялася з мэтаю дыскрэдытаваць органы ўлады і стварыць паніку ў грамадстве. А таксама нагадаў, што падазроныя паведамленні могуць несці ў сабе шкодныя праграмы. Случаев сексуального насилия и эксплуатации детей со стороны военнослужащих не зафиксировано. Доверяйте только проверенной информации. Предупреждаем за публикацию, распространение информации, не соответствующей действительности, а также за порождение паники и разжигание межнациональной вражды предусмотрена уголовная ответственность. Вольга Карпушонак паскардзілася на Паўла Латушку ў парэ на фірмовым бланку Каардынацыйнай рады. Карпушонак напісала прэзідэнту парламенцкай асамблеі Рады Еўропы заяву пра сексуальныя дамаганні з боку Латушкі. У сваёй скардзе яна таксама згадала некаторых працаўнікоў народнага антыкрызіснага ўпраўлення, якія нібыта падтрымліваюць з беларускім палітыкам інтымныя стасункі. Павел Латушка неадкладна апублікаваў у сваім тэлеграм-канале зварот з нагоды дзеянняў Карпушонак. Направив письмо в адрес президента Парламентской ассамблеи Совета Европы, Ольга Карпушонок выполняет задание КГБ, направленное на то, чтобы полностью дискредитировать представительный орган Беларуси, Координационный совет, чтобы лишить статуса нашу делегацию в Парламентской ассамблее Совета Европы, а также в Конгрессе местных органов власти Совета Европы. Это вызов спецслужб Лукашенко, реализуемый Ольгой Карпушонок в отношении всех тех, кто хочет достичь перемен в Беларуси. Рэжым Лукашэнкі як фактар нестабільнасці ў Еўропе. Польскі прэзідэнт Караль Наўроцкі падчас візіту ў Вашынгтон згадаў у размове з Дональдам Трампам і сітуацыю ў нашай краіне. Гэта першая замежная паездка Наўроцкага з моманту ўступу на пасаду прэзідэнта ў жніўні. Як паведамілі ў канцылярыі кіраўніка Польшы, размова з Трампам датычылася найперш пытанняў бяспекі ў рэгіёне у кантэксце гібрыдных атак Крамля і рэжыму Лукашэнкі. Два лідары таксама абмеркавалі магчымыя варыянты спыніць вайну ва Украіне і далейшае тэхнічнае перааснашчэнне польскага войска. Пасля вайсковага параду ў Пекіне ў апошні дзень саміту Шанхайскай арганізацыі супрацы Трамп даручыў Пентагону быць гатовымі да неабходнасці стрымліваць Расею і Кітай. Пра гэта расказаў міністр абароны ЗША Піт Гесет у эфіры Fox News. Найперш гаворка пра рэструктурызацыю збройных сілаў і аднаўленне патэнцыялу стрымлівання. Высокапастаўлены амерыканскі чыноўнік запэўніў, гэта зусім не азначае, што Злучаныя Штаты рыхтуюцца да канфлікту. Самую ж дэманстрацыю сілы і зброі напярэдадні на урачыстасці ў кітайскай сталіцы Піт Гесет ацаніў як звыклую справу для такога кшталту захадаў. Юбілейны саміт «Час» стаўся для Захаду як лакмусовая паперка і прадэманстраваў дуяльнасць свету. І еўрапейскія лідары разглядаюць сустрэчу ў Пекіне не іначай, як фармаванне саюзу для супрацьстаяння заходняму свету. Ці ёсць да чаго асцерагацца, у вечаром эфіры студыі «Белсат» апавёў палітолог-міжнароднік з Украіны Дмитро Левусь. Урывак вашай увазе. Дійсно, ми розуміємо, що буде збільшуватися підтримка Російської Федерації, буде формуватися ось ці регіональні союзи і дії,
Але ми вже бачили і інших прикладів, коли, наприклад, та сама Російська Федерація намагалася БРІКС перетворювати на якийсь такий союз, і це не виходило. І тут наразі, наприклад, присутність прем'єра Індії Моді і нібито укладання якихось угод. Я думаю, що це теж поки що може бути сприйматися як ситуативно, бо суперечностей там набагато більше, ніж КНР та Індію. Так що одне іншого аж ніяк не виключає. Те, що вісь зла формується і сформована це так, і одночасно з цим це і політичний спектакль, бо є задум, є величезні плани, а як воно працюватиме, ну це вже дещо інше питання. Але так, це можна говорити про відверту навіть загрозу порядку, який існує у світі. Трагедыя ў Лісабоне. У выніку аварыі фунікулёра загінулі 15 асобаў. Яшчэ 18 пацярпелі, 5 з іх у цяжкім стане. У горадзе абвесцілі 3-дзённую жалобу. Аварыя адбылася ўвечары 3 верасня. Паводле відавочцаў, фунікулёр страціў кіраванне і ўрэзаўся ў будынак з велізарною сілай. Як мяркуецца, аварыю выклікаў абрыў кабелю. Цяпер абставіны трагедыі высвятляюць следчыя. Аператар грамадскага транспарту Лісабону заяўляе, што ўсе пратаколы тэхнічнага абслугоўвання фунікулёра выконваліся. Ён праходзіў рэгулярны агляд. Фунікулёр «Глорія» – адзін з турыстычных сімвалаў гораду. Пачаў курсаваць па вузкіх вулачках Лісабону яшчэ ў 1885-м, а праз 30 гадоў быў цалкам электрыфікаваны. 7 гадоў таму, у 2018-м, «Глорія» ўжо сыходзіў з рэек, але тады ніхто не пацярпеў. Пачатак восені адзначыўся істотным скарачэннем чэргаў на мяжы Беларусі з краінамі еўразвязу. Калі напрыканцы жніўня выезду ў ЕЗ на беларускім баку мяжы чакалі больш за 5000 аўтаў, то цяпер крыху больш за 3000. Чэргі ўсяго з некалькіх дзясяткаў легкавікоў стаяць на ўездзе ў Літву ў памежным пункце Каменны Лог. Яшчэ зусім нядаўна там было 440 аўтаў. У іншых пунктах пропуску, апрача Берасця і Каменнага Логу, чэргаў не фіксуецца. Паводле ацэнак чат-боту очередзі на граніцах, заезду ў прапускны пункт Каменны Лог з беларускага боку трэба чакаць амаль 3,5 гадзіны, Беняконей – 11 хвілінаў. З Берасцем асобная гісторыя – 129 гадзінаў 29 хвілінаў. Гэта амаль 5,5 дзён. Дзяржаўны памежны камітэт надалей вінаваціць у чэргах суседзяў. Маўляў, польскія памежнікі за сотні прымаюць значна меншую за норму колькасць транспарту. Пры гэтым самі падарожнікі ўпэўненыя, што ў замінках вінаватыя прыярытэтнікі, якіх выклікаюць у пункт пропуску па-за чаргою. Падрабязней за сітуацыяй сачыце на belsat.eu. Дзень народзінаў беларускай сталіцы пад гукі расейскіх поп-выканаўцаў. Менскія ўлады назвалі імёны выступоўцаў на святочным канцэрце 13 верасня. Гэтак са сцэны каля палацу спорту жыхароў і гасцей сталіцы будуць забаўляць трыб'ют-шоу «Не рукі вверх» з гітамі калісьці папулярнага расейскага гурта і танцавальны дуэт «Сонкі Тюнс» са Смаленску. Гэдлайнерам вечара станецца зноў жа расейскі выканаўца мод. Агулам на святкаванне 958-годдзя Менску ўлады плануюць выдаткаваць каля 1 мільёна рублёў. Паводле парталу дзяржаўных закупаў, толькі на абсталяванне для канцэрту пойдзе больш за 400 000 рублёў. Святочны салют абыдзецца гарадскому бюджэту ў больш як 110 000 рублёў. Колькі ж выдаткуюць на ганарары артыстам, пакуль невядома. А вось што дакладна бясплатна, гэта прыродныя з'явы. Карыстальнікі сацыяльных сетак дзеляцца фота і відэа неверагоднага відовішча, якое можна было назіраць напярэдадні ў небе над Менскам. Сапраўднае паўночнае ззянне. Калі вы прапусцілі, то прапануем паглядзець разам. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся, ды заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Аднак не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.